Вітаю, дарагі сябры, і запрашаю цябе ў сённяшняй вандроўцы пазнаёміцца з сапраўдным матылём-прыгожуном махаонам. А ці даводилася табе калі-небудзь бачыць зялёнага вусеня, пакрытага чорнымі і аранжавымі плямкамі? Гэта вусень матыля махаона. Харчуецца ён кветкамі ды лістамі раслінаў, а пры небяспецы у яго на галаве з'яўляюцца аранжавыя рожкі. Дзякуючы ім вусень здаецца большым і небяспечным. Калі надыходзіць час стаць матылём, гэты працэс называецца метамарфозам. Вусень замірае на галінцы і ператвараецца ў кукалку зялёнага ці жаўтаватага колеру. Праз некаторы час з кукалкі з'яўляецца жоўты-чорны матыль махаон. Ён адразу ляціць да лугоў, берагоў рэк, да лясных палянак, каб знайсці сабе пару. Табе спадабаўся прыгажун махаон? У наступнай вандроўцы мы працягнем знаёмства з цудоўным светам нашай краіны.